Кашыкевич Тимофей, 10 клас. Янка Сіпакоў, баллада Францішкі Уршулі Радзівіл. Жонка князя, паэтка, красуня, княгіня, кіраўніца тэатру, і гэта ўсё ты. Пред камінам сидзіш, і агонь, што ў каміне, асвятляе жыццё і да мужа лісты. Князь ізноўку адзін адлучыўся з нясвіжа, і не заўтра стамлёны прыедзе дамоў. Разаб'е, як шкляну, нясвіжскую цішу, без якой, нібы ружы, каханне і любоў не завянуць цяпер, бо слязамі паліты, па сынах, што малымі пакінулі свет. Як жанчына, як маці, баішся нябыту. Не баішся нічога, сучасны паэт. І ў зялёным тэатры за замкавым ровам пра сямейную вернасць гаворыш людзям. І тваё, што ад сэрца прамоўлена слова, патрапляе ў людскую душу, як у храм. Зоркі ў небе высокім, нібы залатоўкі, нібы свечкі ў вежы начной, дзе жывеш. І душа твая рвецца, як птах, у вандроўі. І вандруеш, але на радзіме ўсё ж лепш, бо тут роднае ўсё. І цябе ўсё святое, і застольная песня, і самота магіл. І нясвіжу ніколі не станеш чужою, бо ты наша княгіня, бо ты Радзівіл. Янка Сіпакоў, неадасланы ліст да маці. Пішуць хлопцы лісты дадому. Студэнтаў ёсць радасць такая. Я таксама пішу цябе сёння. А на што? Сам сабе пытаю. Успаміны ж прыйшлі нязванна. Прыгадаўся мне зноўку час той. Сустракаў я цябе пасля працы. Бег на выган хлапчук, віхрасты. І прасіўся к цябе на рукі. Хіба ж ведаць я мог бесклапотны, што гудзелі яны і нылі пасля цяжкай мужчынскай работы. Шмат чаго я тады не ведаў у пакутныя тыя вёсны. І каму ты вячэру насіла, і чаму пакідала кросны, хто хаваецца ў нашым склепе, і чаму ён не прыйдзе ў хату, і чаму дзесьці там, далёка, а не з намі, жыве наш тата. І па што па грыбы ты хадзіла, хоць я рэдка еў бульбу з грыбамі. І што ў гумно ты вазіла на калёсах цяжкіх, пад снапамі. Як вялі цябе ў горад пад вартай, зразумець я не мог, а нічога. Слёзы, слёзы, сястрычкі галосяць, а мяне суцяшаюць малога. Мне ж і цётка, суседка сказала, што дамоў цябе пусцяць уранні. І хоць слёзы засцілі і вочы, я не мог не паверыць Ганне. А калі ўжо слязой перад смерцю ты сіроцтва маё абмывала, я дзівіўся, чаму гэта цётка не сваіх, а мяне забаўляла. Пішуць хлопцы лісты дадому. Радасць светла для іх карагодзіць. Я таксама пішу, хоць і знаю. Пісьмы, мама, мае не даходзяць. Пісьмы, мама,
дарог не знаходзяць туды, да цябе.